не той час, каб гэтым змагацца. Але супраць павестачкі. Голубымі справамі сваімі будзеце займацца пасля уроку. Гісторыя тых, хто вучыцца на 8 і тых, хто вучыцца на 5, гучаць прыкладна аднолькава. Самае складанае, што было, гэта бацькі. З дзяцінства быў задаротам. Прывітанне, гэта падкаст «Гавораць падлеткі» на палатно Медыа. Я Ева Вішняўская, і сёння мы гутарым з Лёшам. Прывітанне. У беларускай тусоўцы ў Твітары ты даволі вядомы чалавек. Кожны раз здзіўляюся таму, што хтосьці мяне ведае. А як паўстала ўвогуле вось гэта беларусаед? Мне ў нейкі момант трэба было што-небудзь прыдумаць, і мне параілі, адкрыць слоўнік дадатковай лексікі «саўкі». Ён не быў выдадзены недзе на паперы, ён існуе там у выглядзе чарнавіка нескончанага. Прычым, па-мойму, яго там недавно са слоўнік ОРГ выдалілі, і я доўгі час не мог яго знайсці, знайшоў нейкую PDF-ку ў тэлеграме, захаваў на всякі выпадак, бо цікава. Часам што-небудзь прикольнае там можна знайсці. Там было такое слово, там ёсць слово «беларусаед». І слоўнік гэта не тлумачальны, перакладчыцкі. Беларусаед Саўка перакладае як беларусафоб. Як ён да гэтага дайшоў? Я не ведаю, як ён да гэтага дайшоў. На жаль, спытаць мы яго ўжо не можам. Гэта трошкі мэчылася, напэўна, з нейкім маім настроем тады. Па-першае, ці хоць хто-небудзь падобнае заўважыць і знойдзе, ці хто-небудзь там у Твітары, не ведаю, прад'явіць за такое. Так знайшлі? Нет. За ўсе гэтыя часы не? За ўсе гэтыя часы не. Я ўкідваць мог тым, з кім я знаёмы асабіста, у асабістых размовах, а ў Твітары, па-мойму, я толькі недаўна адносна штосьці укідаваў, і не тое, каб гэта наогул сабрала ўвагі нейкай. З тых часоў яно неяк замацавалася за мной настолькі, што я адабраў гэтае слово ў саўкі цяпер. Ну да, цяпер гэта больш штосьці тваё, чым саўкі. Так. А як ты ўліўся ў беларускую вось гэтую тусоўку ў Твітары? А як працуе Твітар? Я сидзеў, штосьці пісаў, пра штосьці жыцця ныў, і раптам чамусьці мяне ўсе ведаюць. Літаральна недавно тое самае. Адкрыла аккаунт, усё, мяне ўсе ведаюць. А навошта? Ну вось. Часамі шкадую пра тое, што адкрыла аккаунт, пасля такая, а пра што шкадаваць? Ты зараз працуеш? Як так атрымалася, што ты без адукацыі пачаў працаваць? Не ведаю, я знайшоў сабе працу, прычым так, даволі выпадкова, каб прям аснавательна знайсці працу, гэта было па знаёмству, окей. Не самае такое, не самы універсальны варыянт, там, як каму пашанцуе, але я сканчаў 10 клас, я тады сябе закінуў параю, вельмі доўга людзі штосьці думалі, таму што вось ім нібы распрацоўшчык трэба быў, але глядзець шукаць ні ў кога не было ні часу, ні сіл, таму гэта вельмі зацягнулася. Але вось пад канец 10 класа я пачаў чымсьці там займацца, штосьці такімі дробнымі штукамі. Я спадабаўся таму распрацоўшчыку, хто быў там ужо, і вось застаўся там. Лета адпрацаваў вось па паўпрацоўных дні 2 месяцы. Гэта быў мой першы буйны заробак, вось за 2 месяцы, як за месяц. І потым год, 11 клас, працаваў. Зусім не шмат часу у мяне атрымлівалася вылучаць на працу, бо школа. Амаль год прапрацаваў, перайшоў на поўны працоўны дзень, і з тых часоў працую поўным працоўным днём, і нават не спрабаваў паступаць, бо я ўжо знайшоў працу. Потым мне досвед адтуль дасць дастаткова, каб кудысьці прасоўвацца далей і без вышкі. Прынамсі, я вельмі спадзяюся. Як ты зацікавіўся праграмаваннем? Не ведаю, з дзяцінства быў задаротам. Літаральна, вось, сядзеў, тыкаўся ва ўсякія камп'ютары, не проста гульні гуляць, а тыкацца штосьці, цікавіцца, што там, як працуе. У 5 класе мяне паспрабавалі аддаць там на прыватныя курсы да нейкага з настаўнікаў у БДУІРы. Я
туды нейкі час праходзіў, дайшоў да нейкага свайго максімума, які я мог асіліць тады сваім дзіцячым мозгам. З часам усё гэта забылася і забілася. Магчыма, я адтуль штосьці вынес, але не ведаю, наколькі добра. З таго, што я там вучыў, я не памятаю нічога адтуль. Але вось з тых часоў я штосьці спрабаваў там вывучаць сам, недзе дома. Вось проста сидзяў, чытаў стацейкі, спрабаваў, як яно працуе. Хутчэй тады яшчэ па ютубаўскіх розных роліках. Чытаў я тады не шмат, чытаць гэта да мяне прайшло з часам. Гэта было даволі доўга. Калі б гэта былі якія-небудзь курсы, ці ў мяне было б хаця б якое разуменне, па якой праграме можна ісці, я мог бы гэта нашмат хутчэй асіліць. Тым не менш, штосьці вось так вось з класа там 6-7 па 9 зусім патрушачкі, і там уже штосьці дамог. У які момант ты вырашыў, што ты не хочаш на вышэйшую адукацыю? Вось калі працу знайшоў? Напэўна, класе яшчэ ў 9. Я пачаў бачыць усякія гісторыі всякіх людзей, хто займаецца фрылансам, і для мяне гэта было ого, гэта вось прямо можна рабіць. Магчыма, мог бы нават і я, і, мабыць, нават і зараз. Тады ў мяне нічога не атрымалася, але тым не менш я тады задумаўся пра тое, што я мог бы вось накіроўвацца вось у такі бок, бліжэйшыя пару год інтэнсіўна штосьці падвучваць, каб са школы ўжо выйсці і ўмець штосьці, каб змагчы знайсці сабе калі што працу і без вышкі. У 10 класе я нават штосьці спрабаваў. Нешта знайшоў сабе невялічкі праекцік на зімнія канікулы, пасля якога я напісаў таму чалавеку, што вось далей не могу працягваць, у мяне тут школа, і ўсё. Тады гэта знайшоў штосьці на нейкай фрылансавай платформе, па-мойму, брытанскай, з якой я яшчэ не змог атрымаць свае грошы, таму што банкаўскія пераводы ў Беларусі яны не рабілі. Быў яшчэ варыянт з PayPal і чымсьці яшчэ, што трэба было быць зарэгістраваным на маё імя. Абодва сервісы непаўналетнім паслугі не прадастаўлялі, рахункі не адкрывалі. Варыянтаў завесці нармальны рахунак дзе-небудзь яшчэ я таксама не знайшоў. Таму у мяне, па ідэі, недзе ўсё яшчэ ляжыць якіх-небудзь 150 евро, якія я тады за пару тыдняў накодзіў. Я не ўпэўнены, ці змагу я іх зараз паспрабаваць атрымаць, бо я не ўпэўнены, што ў мяне застаўся доступ да таго аккаунта. Гэта, напэўна, быў вось мой зусім першы досвед атрымання грошай за тое, што я раблю. Гэта быў 10 клас? По-моему, так. То бок 10-16 год. Да, штосьці такое. Зараз ты пераехаў у Польшу па гуманітарнай візе? Да, прыехаў шэнгенам, падаўся сюды на абарону, чакаю, што выйдзе. Ну вось ты зараз у Еўропе жывеш. А вось у нас у Беларусі такога не было. Да, там такога не было. Таму і з'ехаў? Таму і з'ехаў, канешне. Каб рэпутацыю краіны не псаваць. Па пі***скіх справах это ў Германію. А кудысьці яшчэ ў Швецыю, па-мойму, часта таксама. А ў Эстоніі не? У Эстонію не ведаю. Ну, Эстонія, ў прынцыпе, не ведаю, для мяне гэта чамусьці заўсёды была краіна кшталту. Ну, вось, Літва, Латвія, Эстонія, ну, гэта аднаго поля ягадкі, ну, прыкладна, не моцна адрозніваюцца ад Беларусі нашай. Не ведаю, чаму. Да, гэта тое, што звычайна называюць Прыбалтыка, прычым, наколькі я памятаю, Прыбалтыка гэта такое вельмі руснявае і некарэктнае, да? Краіны Балтыі, ці так іх правільна называюць? У мяне па геаграфіі 2. Да, у мяне не тое, каб нашмат лепш, гэта... Я не змагла паказаць Францыю. Я не змагла паказаць Францыю на мапе. Ладно, у мяне трошачкі лепш. Ён такі, пакажы мне Францыю, яму тыкаю на Гішпанію, такая, ну, дзесьці тут побач. Ну, гэта побач, падаецца. Вось. У нас географ быў добры. У нас было 2 за прысутнасць, 3 за тое, што я ведаю, як яго завуць, 4 за прадмет, што я ведаю, як называецца. Ну, комфортна. По-моему, мабыць, там яшчэ 5 за штосьці было, то бок мінімум было 5. Но я не прэтэндаваў. Не, я просто не памятаю за што. У мяне, по-моему, у таго географа нават 6 было. Вось, я настолькі добра ведаў географію. У нас вось у гімназіі смалевіцкай быў географ, ну, дядзечка такі добры, весёлы, з ім было пра што
можна было просто паразмаўляць, ну і наогул тыпу, ну ацэнкі надта не пісаў, ну зноў такі у яго 5 было мінімум. Тут не было куды псаваць ацэнкі, бо у той жа гімназіі у мяне ці то па хіміі, ці то па біялогіі было 4. Вось. Блін, даже калісьці па біялогіі тут 4 ў чвэрці злавіў. Ад кагосьці чула пра 4 па фізры? У 10-11 клас я ж пайшоў у сваю школу мясцовую ў вёсцы, бо так было прасцей і бліжэй. Мне не трэба было пачынацца за гадзіну, я пачынаўся за 5 хвілін да пачатку урокаў і амаль заўсёды паспяваў. І атэстат прыгожанькі. І атэстат прыгожанькі. Так, атэстат быў прыгажэйшы. Той жа географ, тыпу, у яго не было, у яго мінімум, па-моему, было 7. Ці у яго мінімум было 8, але 7 было аднаго чалавек. Штосьці такое, таму што ён зусім не вучыўся нават па мерках школы вясковай. Вось ён ужо... У нас наш географ якраз, тыпу, у свой час трапіўся на пытанне, тыпу, як вы ставіцесь да гетерасексуалаў. І ён сказаў, што ён да іх не адносіцца. Вось, штосьці такое. А географ у школе, ён таксама не патрабаваў шмат, але ён патрабаваў, тыпу, каб мінімальна штосьці пісалі і пастаянна расказваў штосьці, тыпу, аля пра геапалітыку. Вось такая у нас была геаграфія. Я не ведаю, ці было гэта па падручніках ці не, я яго ніколі не адкрываў. Па-мойму, у нас іх нават і не было. Штосьці з разраду таго, што падручнікі павінны былі быць новыя, але іх нам не завезлі. Вось. Вясковая школа. Ці то іх не завезлі, ці то іх не было наогул, і іх там тыпу пасярод года друкавалі. Я не памятаю, але вось мы вучыліся без падручнікаў па геаграфіі, і ён нам расказваў штосьці такое вельмі... У нас адной з найлепшых настаўніц у школе была фізічка. Ну, у нас іх увогуле было 2. Адна даволі агрэсіўная, максімальна шмат патрабавала, звычайная настаўніца. А другая, цудоўнейшы чалавек, яна ўвесь час жартавала пра геяў. Штосьці про квантовую фізіку зацірает. Пасля такая: так, вы двое на апошняй парце. Голубымі справамі сваімі будзеце займацца пасля урокаў. Ну, правильно. Я ж галоўны гомафоб Твиттера. Прынамсі, калісьці быў. Да? Ну, па тебе не скажаш. Мяне ў свой час некаторыя людзі банілі за тое, што я гомафоб. Адначасова з тым мяне банілі за тое, што я гей. Правакі, да, таму што, тыпу... Па выніку я забанену паловы Твиттера. Так, я кожны раз, калі вось праскокваю вось гэта вось штука ў Твиттера пра тое, тыпу, паглядзі, колькі чалавек цябе забаніла, я кожны раз здзіўляюся і кожны раз успамінаю, вось адкуль гэта. Вось. Наогул, не ведаю, ці памятаю хоць хто, у Твиттер я залетеў з такой вельмі, як гэта, правакуючай аватаркай, дзе быў, тыпу, сцяг на палову БЧБ на палову ЛГБТ. Блін, моцна. Так, вось за гэта мяне забанілі ўсе правакі, і разам з тым у мяне быў замацаваны трэд тады пра тое, што, тыпу, не падтрымліваю правакоў з іх гомафобіяй, але, тыпу, рухі, якія я бачу пра ЛГБТ, занадта левыя для мяне, таму я таксама іх не надта падтрымліваю, але не ведаю, ці то я занадта палівеў, ці то у самой краіне занадта шмат занадта правых, але ў выніку я вырашыў, што не той час, каб гэтым змагацца. Вось. Таму, тыпу, больш гэты трэд замацаваным не вісіць. Аватарку я даўно калісьці таксама проста памяняў, таму што ў мяне з'явілася нейкая, якую я змог паставіць, тыпу, ва ўсіх соцсетках. Вось. І гэтая гісторыя хутка забылася, але шмат у каго я ўсё яшчэ забанены. Ну, раз ўжо мы пачалі гэтую тэму, тады... Ці ведае твоя сям'я пра твою арыентацыю? Не. Ну, прынамсі, я адкрыта не казаў. Вось. І, па-мойму, маці ўсё яшчэ часам спадзяецца на ўнукаў. Канкрэтна ад мяне. Канешне, яшчэ 2 дзяцей, і я і пра гэта напамінаю. Вось. Але часам спадзяецца на ўнукаў ад мяне, хаця... Блін, я ў Польшчы, яна ў Беларусі. Тут уже няма на што спадзявацца. Не ведаю. Іншыя фактары неважна, да? Не знаю. Ну, по-моему, я параславіў у рандомных дыалогах з маці нейкія вайбы таго, што, тыпу, бляха, я ўсё ведаю, калі ты ўжо скажаш. Але я вельмі ў гэтым не ўпэўнены. Магчыма, мне проста падалося. Вось. Тым не менш, камінг-аутаў я не рабіў. Збіраешся?
Я не ведаю, вельмі доўга, мабыць, час ад часу проста думаю пра тое, што лішнім не было б, але каб прямо збірацца, каб сапраўды зрабіць, не ведаю, не адчуваю сябе дастаткова гатовы. А ўвогуле ведаеш стаўленне сям'і да гэтага? Ну, тыпу, я упэўнены, што сям'я мяне нармальна падтрымае з аднаго боку. З іншага боку, як бы часам адштурхоўваюць всякія рандомна укінутыя жарты, не ведаю, гомафобныя, часам яны могуць быць якімі-небудзь трансфобнымі, часам расісцкімі, такое тыпу, аля супраць павестачкі, вось, такога настрою. Не лічыш для сябе неабходным? Хай яно пакуль будзе як ёсць. Хай будзе, табе рашаць. Магчыма, не ведаю, для маці ў свой час было трошкі супакаеннем, што я жыў ажно з двумя дзяўчынамі, але ўсё яшчэ ей. Ты штосьці рабіў для Анібела. Што менавіта? Я для Анібела перакладаў, рэдагаваў. Я, напэўна, больш рэдактар, чым перакладчык. І прычым пачынаў з рэдактуры калісьці. Вось першы мой тайтл, што я глядзеў на Анібеле, у мяне была тады нейкі пунктик на тым, каб тыпу вось усё, што я гляджу, недзе захоўваць і захоўваць субтитры. Нейкі архіў, каб ніколі не згубіць. Асабліва ў плане субтитраў, схлопнецца раптам Анібел, і ўсё. І гэта нідзе ніколі не знойдзецца. А ўсякія падобныя праекты, яны сапраўды часам знікаюць і часам губляецца тое, што яны робяць. Тым больш улічваючы нашу сітуацыю. Тым больш, так. І вось тады у мяне быў пунктик на тым, каб штосьці захоўваць субтитры. Прычым не відэа з субтитрамі, а канкрэтна субтитры вось у файліках субтитраў тэкставых. І так, як у Анібеле на той момант нельга было іх спампаваць, па-мойму, і зараз цяпер ужо нельга спампаваць, але я не ўпэўнены. Я сядзеў, і гэтыя самыя субтитры перапісваў з відэа. Вось так я глядзеў той самы тайтл. Паралельна з гэтым я час ад часу накідываў усякія адрукоўкі, якія я заўважаў у каментарыі. І тады чэл, які быў рэдактарам гэтага тайтла, ён жа быў і рэлізерам на Анібеле, штосьці укінуў пра тое, што вось прыходзь да нас у Анібел, сядзець, амаль нічога не рабіць, вось рэдагаваць тайтлы. Ну, не складана ж было, не складана. Аказалася, што гэта было пастка, гэта не сядзець, нічога не рабіць, гэта ж складаней, чым было тое. Тым не менш, вось так я стаў рэдактарам. Я тады серыі на 9 закінуў перапісванне і дарэдактуру таго тайтла, бо мне тады перакладчык тайком скінуў усе астатнія субтитры. Сказаў нікому не казаць, цяпер я кажу пра гэта ў падкасце. Пачаў з рэдактуры, потым зусім трошачкі паперакладаў. У нейкі момант, калі у Анібеле з'явіўся аддзел кіно, у яго былі нейкія праблемы з нестабільнасцю у плане часу на праект у чалавека, які займаўся рэлізамі. Тыпу, я часова ўзяў гэта на сябе. Вось, я тады працяглы час рэлізіў тое, што там было, набіраў перакладчыкаў, набіраў рэдактарам, апрацоўваць гэту вось форму з тых, хто ідзе ў кіно. Раздаваў працу, прымаў працу, усё гэта запампоўваў туды, дзе там хосціліся відэа, запампоўваў на сайт, рабіў допісы ў соцсеткі. Тое, што было з кіно, нейкі час рабілася мной. Потым я вось знайшоў, каму гэта перадаць. Перадаў гэта Эне, яна спраўлялася нават лепш за мяне і рады за аддзел кіно ў тыя перыяды. Зараз Эны там няма, і яно трошачкі не так хутка працуе, як было пры ёй. Тым не менш, што маем, Анібел там усё яшчэ жыве, усё яшчэ робіць. Працуе хоць яксцей добра. Працуе даволі добра. Не так інтэнсіўна, як раней, але, па-мойму, усё яшчэ дастаткова, каб задаваць нейкі стандарт. Бо Анібел сапраўды, па-мойму, задаў нейкі стандарт. Дзякуючы Анібелу, я думаю, выраслі шмат якія іншыя праекты. Некаторыя выраслі таму, што камусьці не спадабалася ў Анібеле, і яны захацелі рабіць па-свойму. Некаторыя хутчэй
хутчэй раўняліся на Анібел, таму працягвалі існаваць. Карацей, Анібел вельмі шмат чаго уклаў у тое, што мы маем зараз. Я трошачкі рады, што я таксама немала сябе уклаў у тое, што уклала у тое, што ёсць зараз. Як бы гэта не было таўталогіі, мне ў цэлым падабаецца. Не ведаю. Акром таго, акром перакладаў, рэдактураў, рэлізаў, пакінуў за сабой яшчэ некаторыя там штукі, якія проста спрашчалі ўсю гэтую працу. Ёсць інструмент для публікацыі серыі на сайт допісаў у Тэлеграме і ВК, аўтаматызавана у адзін клік, зарублены цалкам мной. Усё яшчэ ў карыстанні. Клёва. У Анібел, атрымліваецца, ты прыйшоў ужо размаўляеш па-беларуску? Не, за Анібела я наогул пачынаў сваю беларускамоўнасць, напэўна. Спачатку гэта быў вось учат, які тыпу чат тэлеграмаўскі учана, які мемны паблік праекта Анібела. Там вельмі вялікі холдынг, не ведаю, ці можна так гэта назваць, у Анібела. Не ведаю, што там зараз у тым чаце, але вось гэта былі мае першыя спробы тады у нейкую беларускамоўнасць. Я трошачкі пасядзеў там, вось адтуль мяне завербавалі ў Анібел, і вось так я нарашчваў наогул, пачынаючы з гэтага, колькасць аб'ёмы беларускай мовы ў сваім жыцці. Як у цябе ў школе было з беларускай мовай? У школе у мяне было вось яшчэ ў гімназіі па беларускай мове у мяне, па-мойму, выходзіла 6 у годзе. Гэта не самае горшае, што ў мяне было, але не найлепшае. Па белліту у мяне таксама тыпу 6-7 была тыпу нейкая чвэрць, калі ў мяне было вось 4 у чвэрці стаяла па белліту. Ніжэй за 4 у мяне ніколі ў чвэрці не стаяла, але стаяла ў чвэрці па іншых прадметах. Не ведаю, як прыйшоў у сваю школу ўжо па месцы жыхарства, якая проста школа, там зусім проста стала лепей. У меня агульны бал атэстата вось падняўся там бала на 2. Пры тым, што я ўсё яшчэ не рабіў нічога больш. Ну, у гэтым, собственно, і адрозненне гімназіі ад звычайнай школы. Я ўпэўненая, што калі б я 9 клас сканчвала не ў гімназіі, то ў мяне б сярэдні бал быў не 8,7, но ён бы дакладна быў вышэйшы за 9. Разумная ты. У мяне, па-мойму, у школе па выніках было менш. Па-мойму, у мяне 7,8. Я нават да 8 не дацягнуў. Боже мой. Сыходзіў з гімназіі, у мяне, па-мойму, было 5 з чымсьці, што акруглялася да 6. Не ведаю, для мяне вось у часы 9 класу было вучыцца на сярэднюю ніжэй, чым 8,5. Гэта які крынж, гэта які проста сорам. Я абсалютна не разумела. У нас былі людзі, у якіх сярэдні бал там быў каля 4, каля 5. Ну, абсалютна не разумела, таму што вось для сваіх 8,8, падаецца, я не так шмат рабіла. Так, я часамі там дзесьці штосьці ў нейкіх алімпіядках паўдзельнічаю, вочкі пастрою, прэзентажку зраблю. Але гэта ўсё было, ну, тыпу, настолькі проста і настолькі незатратна для мяне, што, ну, я ўпэўненая, што калі б я нават у гімназіі пахівала больш часу ў вучобу, а не ў нейкія паралельныя праекты, курсы і самаразвіццё ў іншых сферах, то, ну, у мяне дакладна быў бы сярэдні бал вышэйшы. Але проста мяне, ну, ніколі не цікавіла вось гэтая фармальная адукацыя, якая адбываецца ў нашых школках. Тыпу, я ніколі не ставіла для сябе гэта адзіным прыярытэтам у жыцці. Забаўная рэч, бо па сутнасці, агулам, я пра сваю вучобу мог бы плюс-мінус тое ж самае сказаць, што я занадта не запарваўся і там часам недзе ў алімпіядках, часам з якім-небудзь прэзентажкамі хадзіў, рабіў. Ну, гэта было нескладана. Гісторыя тых, хто вучыцца на 8 і тых, хто вучыцца на 5, гучаць прыкладна аднолькава. Пры гэтым я, калі хадзіў у школу, я выслухаў гэтую гісторыю ад тых, хто вучыцца на 8, і ўсё адно я бачу, наколькі больш яны робяць. Я не разумею, наколькі яны маглі называць гэта, а не раблю нічога. Я магу не рабіць нічога яшчэ больш. Не, ну, тыпу, я рабіла шмат паралельна, але вось менавіта па вучобе я з 6 класу не рабіла дамашку. Я таксама. Я з 6 класу там рабіла дамашку з серыі, можа, ну, тыпу, ў гэты раз спісаць хаця б адну дамашку для, ну, тыпу, для ветлівасці. Ладно, часам я мог нават такога не зрабіць. Не, ну, тыпу, раз на 3 гады я там па фізіцы адну дамашку спісвала на картачку і казала: ой, прабачце, я, карацей, згубіла сшытачак, але я вельмі хацела зрабіць дамашку. Я вельмі клёва умела заўсёды знаходзіць такія шыкоўныя апраўданні. Я заўсёды умела выклікаць вось
нейкае такое, ну я не наплевать, яна праўда стараецца, я пашкадую яе сёння. Ладно, я просто таким не займаўся. Я забіваў, і па мне было бачна, што я забіваў. Не, я калі забівала, але я заўсёды рабіла выгляд, што мне не плеваць. Не толькі датычна вучобы, я вельмі часта забіваю на штосьці, але яшчэ гадамі магу рабіць выгляд, што мне не плеваць. Я праўда жыву гэтым. Па вучобе гэта было важным для маіх бацькоў. Прасцей было пастроіць вочкі там нейкай настаўніцы па хіміі, каб пасля просто атрымаць 10 за чвэрць за нічога. Настаўніца па хіміі. У нас у нейкім годзе змянілася настаўніца па хіміі, і на першым жа уроку яна расказвала пра тое, што ў школу яна трапіла выпадкова і наогул дзяцей не любіць. А як яе дапусцілі, як яна сабе спрайшла? Яна, мабыць, па якім размеркаванні была, яна была даволі маладая. У мяне, напэўна, самае клёвае воспамінанне з майго жыцця школьнага гэта тое, якая у нас была цудоўная проста настаўніца па мастацтву ў школе. Гэта чалавек, які натхняе мяне дагэтуль. Калі пачынала штосьці рабіць на бас-гітары, я ўвесь час думала пра тое, што я буду трошачкі больш падобная да яе, таму што яна грала ў нейкай рок-метал групе на бас-гітары якраз такі. Я знаходзіла штосьці ад сябе ў ёй, яна знаходзіла штосьці ад сябе ва мне, таму мы з ёй прям кінцілись. Тое, як яна прыйшла на першы урок у наш клас, гэта было: а вы ведаеце, што ў старажытных грэкаў і рымлян была забароненая некрафілія і заафілія. З гэтага яна пачала свой першы урок у нашай класе. Клас. Яна змагла літаральна некалькімі фразамі зацікавіць увесь клас, нават тых, хто ненавідзеў гісторыю, мастацтва, ўсё просто ненавідзеў вучыцца, ненавідзеў гэтую гімназію. На другой нейкай фразе пачала нам заціраць пра хентаі. Зацікавіліся ўсе. Вось гэтыя хлопцы, якіх цікавілі толькі гульні ў камп'ютары і ўсё. І дзяўчаты, якіх рэальна цікавіла мастацтва, гісторыя, гуманітарныя навукі, яны таксама зацікавіліся, таму што яна такія прыкольныя, цікавыя факты ўкідвае. Яна зможа дакладна навучыць. Яна дапамагла мне вывучыць канкрэтна шмат дат па гісторыі. Яна давала да іх такія упоратыя асацыяцыі. На дату крещения Руси яна дала нейкую такую асацыяцыю, што мы просто все валяліся на падлозе. Яна праводзіла нам дэбаты. Яна прыносіла нам у школу катану сапраўдную. Я кожны раз, калі ў метро хадзіла пасля гэтага, думала, а як яе прапусцілі ў метро з катанай у чахле ад гітары? Блин, клас. Настаўнікі гэта вельмі моцны ўплыў на зацікаўленасць вучняў у прадметах. У нас недавно на гэтую тэму былі нейкія дэбаты ў школе, дыскусія хіба на ангельскай мове. Як лепш вучыцца онлайн, офлайн, з настаўнікамі ці самому. Я для сябе канкрэтна ўспрымаю, што, па-першае, мяне трэба зацікавіць у прадмеце, каб пасля я рабіла штосьці сама. Па-другое, таксама, каб рабіць штосьці самой, мне трэба бачыць вынікі іншых. Мяне вельмі матывуе вось гэтая канкурэнцыя, але гэта ўсё так адрозніваецца. З таго, што я бачыла па адказах нашай класы, там камусьці: «О, нет, сидзець дома аднаму, гэта які жах, мне будзе так нудна, што я просто за тыдзень наваяю 1000 гадзін у КС-ке». А іншыя: «Дзякуй Богу, я змагу вывучыць 10 моў за 2 тыдні». Гэта вельмі залежыць. Як чалавек дараслейшы за папярэдніх удзельнікаў, якія парады ты мог бы даць школьнікам яшчэ? Ну, з улікам таго, што вучыўся я не тое, каб добра, я не ўпэўнены, што я мог бы здаваць добрыя парады. Але, зразумела, што гэта будзе на тваім асабістым досведзе. На асабістым досведзе мне дапамагло уменне ставіцца да ўсяго прасцей, забіць, калі трэба, абстрагіравацца ад усяго навокал. Напэўна, тэма, якую я трошачкі прапусціў у плане непаступлення, самае складанае, што было, гэта бацькі. Вось людзі, каму патрэбна была мая вышка, гэта бацькі. І вось патлумачыць, што яна не нужна, вось гэта было складана. І ў нейкі момант я перастаў спрабаваць тлумачыць, я проста стаў забіваць. Вось гэта уменне часам не звяртаць увагу на тое, як задалбліваюць, не ведаю, рабіць, што робіш, калі ты ў гэтым упэўнены, яно дапамагае жыць. Яшчэ бы быць упэўненым? Нельга быць упэўненым на 100%, але
калі ты гэтага хочаш, Нельга быць упэўненым на Узважыўшы. 100%, але можна быць у моманце упэўненым у тым, што вось зараз у мяне гэта атрымліваецца, зараз мне гэта падабаецца. А далей заўсёды можна пайсці на вышку пасля. ну да, узважыць, не ведаю, за і супраць і там зразумець, ці хочаш ты такое паспрабаваць. Калі хочаш, то наперад, За спрос не б'юць у нос. Нават калі б'юць, то трэба адбівацца. навучыцца не колькі нават біць у адказ, а проста адбіцца, абысці і ісці далей, абстагіравацца і жыць сваё жыццё. Вось жыць сваё жыццё гэта дакладна тое, што трэба. Трэба было навучыцца гэтаму. Але вось спрабуем. Блін, вучу школьнікаў не вучыцца прагульваць школу. Жах. Які ты прыклад падаеш? Які я прыклад падаю? Не пускайце мяне да сваіх дзяцей. Тады дзякую за размову. Мне падаецца, твой прыклад для кагосьці можа стаць матывацыяй. Для кагосьці не. Спадзяюся, гэта нікому нічога не сапсуе. У кожнага ёсць свая галава на плечах. І я спадзяюся, усе мае слухачы цудоўна разумеюць, што парады ад удзельніка нашага падкасту гэта толькі асабістае меркаванне, асабісты досвед. Нікога ні да чаго не прымушаем. Пакуль. Гэта быў падкаст «Гавораць падлеткі» і я, Ева Вішнёўская.